Вітаю вас! Сёння нядзеля, 2 жніўня. У эфіры тэлеканала Віцебск праграма «7 дзён». У бліжэйшую гадзіну падводзім інфармацыйныя вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Галоўныя падзеі тыдня вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. І вось пра што пойдзе размова сёння. Выборы 2015. Ініцыятыўныя групы працягваюць збор подпісаў у падтрымку патэнцыяльных кандыдатаў на пост прэзідэнта Беларусі. Апошні тэрмін падачы падпісных лістоў у выбарчай камісіі 21 жніўня. Якія праблемы хвалююць жыхароў Талачынскага района, высветліў старшыня камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леонид Анфімаў падчас прамой тэлефоннай лініі. Людзі гаварылі пра затрымкі заработнай платы, добраўпарадкаванне двароў, развіццё інфраструктуры райцэнтра. Сонечныя дарожныя знакі устанавілі ў Віцебскім раёне. Святлодыёдныя знакі пешаходны пераход працуюць ад сонечных батарэй. Яны здалёк бачныя вадзіцелям і днём, і ноччу. 100 мадон. Фотамастак Сергей Воронін прэзентаваў у абласным мастацкім музеі свой аўтарскі праект. Ён прысвечаны галоўнаму прызначэнню жанчыны – мацярынству. Жывёлагадоўчая галіна Віцебшчыны патрабуе перазагрузкі. Да такой высновы прыйшло кіраўніцтва вобласці па выніках семінара нарады, які на гэтым тыдні прайшоў у Глыбокім. Работа жывёлаводаў у першым паўгоддзі дае нагоду для глыбокага аналізу і ўдасканалення прыярытэтаў. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Жывёлагадоўля Віцебшчыны – асновы эканомікі аграпрамысловага сектара, але сёння яе стан патрабуе як мага хутчэйшых змен, як у арганізацыі, так і ў адносінах да работы ўсіх, ад даярак да кіраўнікоў аблсельгасхарча. Трэба толькі ўстанавіць дыктатуру тэхналогій на ўсім вытворчым ланцугу, ад нарыхтоўкі кармоў да вытворчасці канкурэнтнага прадукту. Дарэчы, выпуск апошняга павінен быць павялічаны ўдвая. Мы должны производить товарной продукции в том объеме, чтобы сегодня без проблем мы могли приобретать минеральные вещества, средства защиты, обновлять машино-тракторный парк, выплачивать своевременно заработную плату, рассчитываться с банками по кредитам и процентам. Этого, к сожалению, в Витебской области не происходит. Гаварылі на семінары аб сённяшнім стане жывёлагадоўлі, нараканняў было нямала. Аблсельгасхарч незадаволены станом ферм на некаторых гаспадарках нізкай працоўнай дысцыплінай. Сегодня у нас жверамка до сих пор скот не стоит. Сегодня у нас агросервис Ушачский до сих пор лихорадит, непонятно, что там творится. По остальным фермам то же самое. Скот фермы увели, скота нет. Вот ваша работа. Удзельнікі семінара наведалі гаспадарку Галубавічы, філіял глыбоцкага мясакамбіната. Сёння яна займаецца вырошчваннем і пастаўкай мяснога скота на прадпрыемства. Возобновим эту нашу мясную программу, все ее пересмотрим, эту программу, и в целом-то опять перезагрузку сделаем через решение облсполкома, выстроим всю стратегию мясного производства. Наколькі эфектыўнай стане новая стратэгія, пакажа час, толькі вось ход яе ажыццяўлення залежыць ад добрасумленнасці тых, каму прыйдзецца яе рэалізоўваць на месцах. Віктар Праліч, Леонид Табола, навіны Глыбокае. А між тым, па дадзеных статыстыкі, ў Віцебскай вобласці з 200 прадпрыемстваў, якія своечасова не разлічваюцца з работнікамі, амаль 90% сельскагаспадарчыя. Недахоп грашовых сродкаў вымушае іх усё часцей практыкаваць натуральную форму аплаты працы. Мера вымушаная, але на дадзены момант дазваляе часткова пагашаць запазычанасці. Удзельная вага натуральнай аплаты ў агульным фондзе заработнай платы у сярэднім па вобласці дасягае 15%. Прычым у кожным рэгіёне гэтая лічба вагаецца. Ад 3% у Віцебскім раёне да 30% у Браслаўскім. Нават такія раёны, як Верхнядзвінскі і Аршанскі, дзе ёсць магчымасць разлічвацца з работнікамі грашыма, таксама прымяняюць натуральную аплату працы, паколькі людзі самі зацікаўлены ў набыцці прадуктаў харчавання без гандлёвых надбавак. В сельском хозяйстве есть сезонность. И, например, зимой заработная плата немножко ниже, весенне-посевная она растет, уборочная, она достаточно высокая. Но учитывая, что сам темп просто заработной платы небольшой, то может быть актуально говорить именно в количественном выражении. Да? Это порядка
пускай это 15%, вот я говорю по оконченному уже состоянию закрытой заработной платы апреля, это 15%, и это 31 миллиард, то, допустим, май, это будет ниже процент, но то же самое, например, цифра в миллиардах, потому что сама зарплата немного выше. Поэтому, в общем-то, тенденция есть, но я думаю, что мы уже как-то достигли определенного уровня, и этот уровень, дай бог, будем держать и дальше. У маі з налічаных 211,5 мільярдаў рублёў амаль 13% аграрыі атрымалі прадуктамі харчавання. За чэрвень на долю натуральнай аплаты прыйшлося ўсяго 7%. И пакуль одни различиваются со своими работниками продуктами харчавання, другие не спяшаются спагнаць грошы со своих должников. Прокуратура в области провела проверку витебского концерна «Мясо Малпрам». Было установлено, что на особных прадпрыемствах несвоечасова прымаюць меры по прымусовым спагнанні пратэрмінаванай дэбіторскай запазычанасці. На заведома нявыгадных умовах заключаюць гаспадарчыя дамовы. Акрамя таго, установлены факты неабгрунтаванага пералічэння грашовых сродкаў іншым арганізацыям. Всего по результатам проведенных проверок органами прокуратуры Витебской области, руководителям предприятий концерна было внесено 15 представлений, по итогам рассмотрения которых более 80 должностных лиц предприятий были привлечены к различным видам дисциплинарной ответственности. Также было вынесено 9 предписаний, принесено 10 протестов. Ряд лиц были привлечены к административной и материальной ответственности. Также прокурор Мёрского района по результатам проверки было возбуждено уголовное дело в отношении начальника отдела сбыта ОАО «Мёрский мясокомбинат» по части 3 статьи 424 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Указанное дело направлено для предварительного расследования в Мёрский РОСК. Усе гаспадаркі Віцебскай вобласці на гэтым тыдні масава прыступілі да жніва. Убраныя каля 15 тысяч гектараў, што складае прыкладна 5% ад неабходнага. Сярэдняя ўраджайнасць складае 31 цэнтнер з гектара. Дарэчы, летась на гэтую дату аграрыі збіралі крыху менш, каля 30 цэнтнераў на круг. Больш за ўсіх намалочваюць аграрыі Віцебскага района, 39 цэнтнераў з гектара. Добра ўрадзіла сёлета азімая пшаніца ў Сенінскім раёне, дзе ўраджайнасць складае 38 цэнтнераў з гектара. Не адстаюць і дубровінцы, якія збіраюць да 37 цэнтнераў на круг. І калі на збожжавых палетках работы толькі пачынаюцца, то ўборка азімага рапсу ў самым разгары. Убрана практычна палова плошчаў, адведзеных пад гэтую культуру, пры сярэдняй ураджайнасці 16 цэнтнераў з гектара. Міліцыя за ўраджай. Мабільныя групы супрацоўнікаў органаў унутраных спраў падчас уборачнай пачалі рэйдавыя праверкі аб'ектаў аграрнага комплексу. Разам з прадстаўнікамі МНС і сельскагаспадарчых арганізацый яны правяраюць як тэхнічны стан тэхнікі, так і выкананне працоўнай дысцыпліны на рабочых месцах. Асаблівая ўвага надаецца зернесушыльным комплексам, дзе захоўваецца ўраджай 2015. Галоўная мэта праваахоўнікаў папярэдзіць крадзяжы дзяржаўнай маёмасці. З пачатку года ўжо ўзбуджана 57 криминальных справ за подобные злочинства. Большая вероятность имеется краж скота. Вот буквально за последнюю неделю совершены 2 кражи лошади в Докшинском районе. Лошади были разделаны преступниками прямо на поле, где они паслись в ночное время без присмотра. Имеются место кражи телят. Техника может оставляться на полевых станах, каких-то на окраине населенных пунктах. Значит, конечно, есть вероятность и краж. В прошлом году тоже имели место кражи и дизельного топлива с этой техники, и составных агрегатов. Значит, уголовная ответственность предусмотрена статьей 205, она предусмотрит от 3 лет лишения свободы до 12. Все это зависит от суммы причиненного ущерба. Сярэдні і малы бізнес Віцебска і Смаленска можа стаць лакаматывам у эканамічных зносінах 2 гарадоў. На сустрэчы мэраў гарадоў-пабрацімаў Віктара Нікалайкіна і Яўгена Паўлава ішла размова аб павелічэнні гандлёвага абароту і сумесных праектах у сацыяльнай сферы. Узаемная цікавасць выкліканая тым, што сёння Смаленск – адзін з асноўных стратэгічных партнёраў Віцебска. Гандлёвы абарот за мінулы год склаў каля $140 мільёнаў США. То есть практически каждое предприятие, кто занимается внешнеэкономической связью, сегодня работает со Смоленском, Смоленской областью. Ну, а Смоленская область – это в первую очередь, конечно же, Смоленск. Поэтому, конечно же, каждый хотел бы вас видеть, и когда вот
узнали, что вы едете, то было много предложений. Я всегда черпаю информацию и наблюдаю, что происходит в городах, которые я посещаю, и предлагаю нашим предпринимателям обратить на те или иные предприятия. Малый и средний бизнес, а мы сейчас особое внимание им уделяем, они четко понимают, где можно торговать, чем и где выгоднее. Пасля сустрэчы з мэрам Віцебска яго смаленскі калега наведаў прадпрыемства абласнога цэнтра, азнаёміўся з інфраструктурай жылога мікрараёна Білева. Забяспечыць роўныя умовы для ўсіх удзельнікаў выбарчай кампаніі, а сам працэс зрабіць максімальна адкрытым і дэмакратычным. На гэта скіраваў увагу сакратар Цэнтральнай выбарчай камісіі Рэспублікі Беларусь Мікалай Лазавік. На нарадзе са старшынямі і членамі тэрытарыяльных выбарчых камісій ён адзначыў, што Віцебская вобласць з'яўляецца генератарам прагрэсіўных ідэй у розных сферах, у тым ліку ў арганізацыі правядзення выбараў. На ўсіх выбарчых участках тут будуць устаноўлены празрыстыя урны для галасавання. Аднак, як заўважыў Мікалай Лазавік, празрыстасць урнаў нельга атаясамліваць з празрыстасцю выбараў. На дадзеным этапе выбарчай кампаніі неабходна стварыць належныя умовы для работы ініцыятыўных груп, якія займаюцца зборам подпісаў у падтрымку прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Самое главное для тех комиссий, которые сегодня сформированы, это создать хорошие условия для работы инициативных групп. Сборщики подписей не должны чувствовать каких-то ограничений, каких-то притеснений. Они должны свободно иметь возможность общаться с избирателями. И в дальнейшем, когда избиратели выдвинут, поставят свои подписи в поддержку того или другого кандидата, территориальные комиссии должны объективно подойти к проверке подписей. Мікалай Лазавік таксама акцэнтаваў увагу на стварэнне роўных умоў для самастойнага галасавання людзей, якія маюць праблемы са зрокам. На кожным выбарчым участку будуць выкарыстоўвацца адпаведныя матэрыялы. Мы рекомендуем на каждом избирательном участке создать условия для самостоятельного голосования незрячих. Будут изготовлены информационные материалы шрифтом Брайля, специальные трафареты, куда будет вкладываться бюллетень, и можно будет, не глядя на бюллетень, заполнить его. Но хотел бы подчеркнуть, что старая норма закона не отменяется. Незрячий избиратель, любой другой инвалид, который не в состоянии самостоятельно заполнить бюллетень, будет иметь возможность воспользоваться помощью другого гражданина. Збор подпісаў у падтрымку патэнцыяльных кандыдатаў на пост прэзідэнта Беларусі працягваецца. Каб прэтэндэнты сталі кандыдатамі, за кожнага неабходна сабраць як мінімум 100 000 подпісаў. Як працуюць ініцыятыўныя групы, даведаўся Артур Смалякоў. 100 000 подпісаў і мэта, і мара кожнай ініцыятыўнай групы. Каардынатар Вольга Чеснокова ўпэўнена, ўся праўда ў нагах, таму аўтографы збірае па кватэрах. Так, ваш паспорт. Гэтае слово яна зараз гаворыць часцей, чым звычайныя «добрый дзень». Подпіс за кандыдата ў лісце толькі ў абмен на пашпарт. Перачытваць выбарчы кодекс Вользе Івановне не трэба. Гэта кампанія для яе не першая. Мы напоминаем то, что можно только по паспорту, по предъявлению паспорта, значит, подписываться в подписном листе. Естественно, обязательно надо, чтобы 2 последние графы заполнял сам избиратель, значит, дата заполнения и подпись его. Ну и, так сказать, это граждане Республики Беларусь имеют право голосовать. На Віцебшчыне подпісы збіраюць каля тыдня, як у любой гонцы тут ужо ёсць фаварыты і аўтсайдеры, але вера ўдзельнікаў ініцыятыўных груп у 100 000 подпісаў непарушная. За дзень Вольга Чеснокова збірае до 500 аўтографаў, збірала б можа і больш, але званіць у дзверы віцяблянам можна толькі до 10 вечара. Этим мы занимаемся уже с 23 июля, вот, и очень активно работаем в пикетах, поквартирный обход. Кроме этого, у нас еще такая есть форма работы вот в Белой Руси, это общественный приемный Белой Руси, там тоже планируется собирать подписи. Ну, есть, конечно, люди, которые не открывают двери или сразу, так сказать, видя нас, закрывают, но их меньшинство.
Вот. А в основном очень благодарны, что мы приходим на квартиру, значит, и чай, и кофе предлагают. Збор подпісаў па кватэрах не адзіны спосаб вылучэння кандыдатаў для ўдзелу ў выбарах. Пікеты ў цэнтры горада зараз таксама карціна звычайная. Общаются, спрашивают. Мы им вежливо отвечаем и предлагаем оставить свою подпись за выдвижение кандидата в президенты. 80%, по моему опыту, люди от 49-го года до 65-го. Есть и молодые, 89-е, 90-е года. Подходят тоже с интересом, интересуются и подписывают. Яшчэ 3 тыдні удзельнікі ініцыятыўных груп будуць збіраць подпісы выбаршчыкаў. Дэдлайн падачы падпісных лістоў выбарчыя камісіі 21 жніўня. Тут правераць іх дакладнасць, а рэгістрацыя кандыдатаў пройдзе з 6 па 15 верасня. Тады і стане вядома, хто атрымаў права перайсці да агітацыі. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, Навіны, Віцебск. Старшыня камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леонид Анфімаў правёў прамую тэлефонную лінію з жыхарамі Талачынскага раёна і азнаёміўся з ходам падрыхтоўкі райцэнтра да правядзення абласнога свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2015. У полі зроку галоўнага кантралёра па Віцебскай вобласці была і работа прамысловага комплексу рэгіёна. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Чым жыве раён і якія праблемы хвалююць яго жыхароў? Гэта найбольш яскрава дэманструюць прамыя тэлефонныя лініі, асабліва калі на сувязі чыноўнік высокага рангу. Людзі спяшаліся дазваніцца, будучы упэўненыя, што іх патрабаванні і заўвагі не застануцца па-за ўвагай. Праблемы, з якімі звярнуліся да галоўнага кантралёра краіны, самыя розныя і найбольш характэрная для раёна выплата заработнай платы. Как долго будет продолжаться невыплата заработной платы? То бишь не выплачена за май, июнь и уже конец июля. 3 месяца. Думаю, что к началу массовой уборки будут решены все вопросы со стороны районных властей. Уже не знаю, как они будут решать их. Это касается не только Толочинского района, но и всех других регионов. Людей хвалявали пытанні добраўпарадкавання дворов, развития инфраструктуры города. В городе, значит, нет детского кафе уже сколько лет. Тоже бы хотелось бы узнать, может быть, что-то со временем появится. Мало детских площадок игровых. А гэта ўжо пытанні да старшыні Талачынскага райвыканкама. Як заўважыў Сергей Ягораў, да абласных дажынак 95 аб'ектаў горада атрымаюць істотна новы выгляд. Рэканструкцыя большасці з іх будзе весціся за сродкі прадпрыемстваў і арганізацый. Детское кафе будет открыто, есть это в планах. Может быть, не так широко оно озвучивалось. И детские площадки в каждой дворовой территории, в которой проходит капитальный либо текущий ремонт. Помимо этого, в центральном сквере будет установлена, ну, скажем, объемная детская игровая площадка. Будет определено место, где можно ставить другие виды аттракционов, соответствующих для развлекательных мероприятий. Падчас прамой лініі ўздымаліся праблемы землеўладкавання, прыватызацыі жылля. Кожны зварот узяты на контроль. Заявители, которые сегодня обращались ко мне, обратились бы в районный исполком или даже в соответствующую службу исполкома с этой проблемой, не нашли бы понимания. Просто она была бы решена, и не надо было бы дожидаться моего приезда. Но одна проблема, как вы слышали, она, наверное, на слуху сегодня у всех. И надо тоже самое серьезное внимание и вообще ее снять с повестки дня на сегодняшний день. Это своевременность выплаты заработной платы. Тем более такие жесткие требования поставила глава государства, считая, что этой проблемы в стране вообще не должно быть. На Кохановскім экскаваторным заводе, які наведаў Леонид Анфімаў, такой праблемы няма. 1,5 гады таму увесь яго вытворчы патэнцыял быў практычна вычарпаны. Пасля ўмешальніцтва дзяржкантролю прадпрыемства ўвайшло ў склад холдинга «Амкадор». І зараз сітуацыя карэнным чынам меняется. Сёлета ў развіццё вытворчасці плануецца ўкласці 20 мільярдаў рублёў. Амаль 40% абсталявання будзе заменена з тым, каб наладзіць выпуск машын, аналагаў якіх няма на постсавецкай прасторы. Інна Кірыенкава, Александр Петровецкі, Навіны, Талачынскі раён.
На прамую лінію старшыні камітэта дзяржкантролю Рэспублікі Беларусь Леаніда Анфімова ў Талачыне званілі не толькі тыя, каму сапраўды патрэбна дапамога высокага чыноўніка. Былі і тыя, чые скаргі не маюць пад сабой ніякай высновы. Такіх аматараў неабгрунтаваных скаргаў будуць караць рублём. Гэтая працэдура прадугледжваецца ў новай рэдакцыі закона аб зваротах грамадзян і юрыдычных асоб. Нярэдка людзі звяртаюцца ў органы ўлады альбо дзяржаўныя структуры беспадстаўна. Пры гэтым трацяцца значныя эканамічныя і людскія ресурсы. Замест вырашэння надзённых праблем кіраўнікі на месцах вымушаны губляць час на звароты, якія не заслугоўваюць іх увагі. Удовлетворяется порядка 15% из обратившихся, удовлетворяются требования. В остальных случаях либо требования не обоснованы, либо даются разъяснения, каким образом гражданин может реализовать то, чего он желает. В настоящее время разрабатывается постановление Совмина, в котором будет предусмотрен перечень расходов, порядок расчета затрат, которые претерпевает государственная организация или государственный орган при рассмотрении необоснованных обращений. Когда этот порядок утвердят, тогда уже будет какая-то практика применения. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць чыгуначнікі краіны. Святкуе яго і калектыў віцебскага аддзялення беларускай чыгункі. Ён забяспечвае патрэбы насельніцтва рэгіёна і грузаўладальнікаў у перавозках. Арганізуе своечасовы пропуск транзітнага потоку. Лепшыя работнікі аддзялення напярэдадні свята былі адзначаны ўзнагародамі Міністэрства транспарту і камунікацыі Рэспублікі Беларусь. Працяг тэмы ў Святланы Макаевай. По выніках работы галіновага спаборніцтва беларускай чыгункі за першае паўгоддзе Віцебскае аддзяленне заняло другое месца. Першы намеснік начальніка беларускай чыгункі Владимир Михайлюк уручыў узнагароды лепшым прадстаўнікам стальной магістралі. Одно из самых рабочих отделений, которое приносит и белорусской дороге, и Республике Беларусь, это валюту в копилку бюджета. Коллектив очень надежный, с которым можно решать любые задачи, слаженный. Я надеюсь на этот коллектив, который может выполнять любые задачи. Падчас узнагароджвання Владимир Михайлюк адзначыў, што з асаблівым пачуццём адносіцца да жанчын-чыгуначніц. Сярод лідараў галіновага спаборніцтва калектыў вакзала станцыі Віцебск, дзе працуе нямала жанчын. После окончания железнодорожного училища в 1978 году я пришла в 1980 году на Витебское отделение Белорусской железной дороги. И по сегодняшний день я здесь работаю на вокзале станции Витебск. На вокзале работаю с 92 года. Начинала билетным кассиром. Прошла все службы и бюро заказов. В настоящее время я работаю кассиром-сборщиком. Традыцыйна напярэдадні прафесійнага свята аднаўляецца дошка гонару. Сярод заслужаных людзей Віцебскага аддзялення начальнік станцыі Новополоцк Сергей Северынец, патомны чыгуначнік. Белорусская железная дорога для меня это жизнь, это моя семья, моя работа, мое все. За первое полугодие станция заняла второе место по отделению, то есть выполнила все показатели, которые нам были доведены. Это все благодаря нашему коллективу. У гэты ж дзень на ўрачыстым сходзе былі ўручаны ўзнагароды і структурным падраздзяленнем Віцебскага аддзялення. Гучала шмат слоў удзячнасці, віншаванняў з прафесійным святам у адрас ветэранаў, маладых спецыялістаў, усяго калектыву віцебскіх чыгуначнікаў. Это один из лучших праздников, которые я люблю в этой жизни. Да и все железнодорожники тоже. Дай Бог всем большого здоровья. Самое главное, чтобы при вашей работе обеспечивалась безопасность движения и охрана труда, потому что работают наши люди. И всем вашим семьям достатка, благополучия и всем вам большого здоровья. Пасля афіцыйнай часткі адбыўся вялікі святочны канцэрт. Святлана Макаева, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Акрамя таго, сёння дзень паветрана-дэсантных войскаў і сіл спецыяльных аперацый. У гэтым годзе адзначаецца і 85 гадоў з дня ўтварэння легендарных войскаў. Напярэдадні прафесійнага свята наш карэспандэнт Александр Камовіч хоць і патрэніраваўся разам з дэсантнікамі, але блакітнага берета так і не прымерыў. Чаму? Ён раскажа сам. Рота, пад'ём! Дзесьці з глыбіні казармы пачулася ўжо ўсім прывычнае слова «пад'ём». Вось і новы дзень пачаўся. На зборы літаральна некалькі хвілін, і баявы мурашнік ужо на ўсю моц мітусіцца. Некалькі імгненняў і байцы стаяць перад камандзірам. Першае, з чаго пачынаецца дзень салдата, зарадка. Наша здымачная група сёння таксама ўжываецца ў армейскія будні. Ну вось мы перапрануліся, можна і на заняткі.
Пастраенне перад заняткамі, усе ў поўнай амуніцыі, аўтаматы за плячыма. Зараз у нас пастраенне ў казарме, ну а далей на паласу перашкод. Каб звычайны салдат стаў сапраўдным дэсантнікам, недастаткова проста патрапіць у вайсковую часць. Курс тэарэтычнай і фізічнай падрыхтоўкі ў сілах спецыяльных аперацый адзін з самых сур'ёзных. Напрыклад, паласа перашкод, горка, мост, тоннель. І ўсё гэта 2 хвіліны. Паласа перашкод для дэсантніка звычайны нарматыў. Аднак непадрыхтаванага чалавеку прайсці вельмі цяжка. Адпрацоўка скачкоў знемагальнае мерапрыемства, але яно вельмі неабходна для таго, каб ведаць, як паводзіць сябе пры нештатнай сітуацыі. Адно з галоўных, і яно ж самае цяжкае, гэта трэніроўка галенастопа. Яна патрэбна для прадухілення пералому пры прызямленні, бо вага дэсантніка ў экіпіроўцы немалая. Рыхтуемся да наступных практыкаванняў. Зараз у нас макеты, важаць яны каля 16 кілаграмаў. На тэрыторыі часці 6 трэніровачных пляцовак. За час службы байцы не толькі набываюць веды і моц, а і маюць магчымасць паглядзець другія краіны. Ваенныя вучэнні праходзяць на тэрыторыі Беларусі, Расіі, Казахстана і другіх краін. Трапіць служыць у сілы спецыяльных аперацый мараць многія хлопцы. Не вагаўся ў сваім выбары і Вадзім Фядьковіч, які пайшоў па слядах бацькі. Отец служил, когда был еще полк. Вот так. Но я тоже не жалею, что попал сюда. Сложно было привыкнуть поначалу, а теперь как бы уже больше года в армии привыкли. Інструктаж. Усё даведзена да аўтаматызма. 501, 502, 503, кольцо. На плацу адпрацоўваем тое, як паводзіць сябе пры рэальным скачку. Готовность к приземлению! Адзін з галоўных этапаў падрыхтоўкі дэсантніка – гэта падрыхтоўка да скачка з парашутам. Гэта самае рознае тэарэтычнае і фізічнае практыкаванне. Дарэчы, толькі пасля першага скачка па традыцыі дэсантнік атрымлівае свой берет. Блакітны берет – гэта гонар і сімвал ПДВ, які чуйна берагуць, як і ўсе традыцыі дэсанта. Падрыхтоўка, узаемавыручка, братэрства – гэта ўсё пацвярджае дэвіз «Ніхто акрамя нас». Александр Камович, Станіслав Дудзін, Александр Прыстаўка. Навіны Витебск. В день ВДВ гостем нашей студии стал командир 317-го гвардейского мобильного батальона подполковник Дмитрий Николаевич Мальцев. Добрый день. Здравствуйте. Во-первых, с праздником. Спасибо. Дмитрий Николаевич, День ВДВ стал уже поистине народным праздником. Видите, даже я по случаю 2 августа почти в тельняшке. Скажите, пожалуйста, в чем секрет такого крепкого братства десантников и почему вас так любят? Ну, крепкое братство десантников, во-первых, заключается в крепком войсковом товариществе, которое нам передалось по наследству от наших дедов, прадедов, от наших отцов, которые воевали во времена Второй мировой войны, поддерживали дух воздушно-десантных войск и прославляли воздушно-десантные войска во время войны в Афганистане. Все, что нас окружает, наша, как говорится, казармы, воинские части, оно уже все пропитано этим крепким десантным духом, и отсюда войсковое братство не может быть не сильным. Ну, а по поводу, насколько нас любят, в Витебске не могут не любить десантников, потому что Витебск — это столица ВДВ. Тут каждый второй, кроме грудных детей, у нас десантники. Поэтому это общественно, как говорится, признанная любовь. Витебск сам дышит духом ВДВ. Поэтому отсюда видна и любовь со стороны окружающих нас. 317-й гвардейский мобильный батальон, которым вы командуете, чем он славен? Ну, начнем с того, что батальон берет свое начало от воздушно-десантных войск. 8 января 1945 года на базе стрелкового полка был сформирован 317-й парашютно-десантный полк. Сформирован был в городе Быхове, Могилевская область. Имеет славный боевой путь. За успешное форсирование реки Раба был награжден орденом Александра Невского. Наши воины-десантники участвовали в операции в Афганистане на протяжении всех 10 лет, сколько длилась военная операция. 103-я бригада, она, как всем известно, она первая вошла в Афганистан и крайняя оттуда уходила. Поэтому славных традиций много. На теперешний момент батальон часто участвует как в международных учениях, так и в учениях на территории Республики Беларусь. Всегда получает высокие оценки от вышестоящего командования. Часто участвуют в парадах, посвященные
празднику Дня независимости, который проходит в Минске, который вы наблюдаете на экранах телевизоров, и тоже все переживают за наших десантников, как они пройдут. Скажите, молодые ребята сегодня насколько охотно идут служить в силы специальных операций? Считается это престижным? Ну, вы знаете, в последнее время, как может быть и не странно, много ребят, которые желают попасть служить именно в силы специальных операций. Во-первых, я еще раз повторю, что это все-таки интересно, когда не сидишь на одном месте, а постоянно куда-то ездишь. С одной стороны, это тяжело, но с другой стороны, потом любому человеку есть что вспомнить, что он не 1,5 года в казарме отсидел, а где-то бывал, как говорится, выезжаем и в Россию, в Новороссийску, сейчас предстоят у нас учения ближайшие. Сейчас вот будем совместно с сербами проводить учения, поэтому перенимается опыт, все это интересно, технологий новых много, поэтому юноши, наверное, так сейчас и охотно и идут, чтобы не только почувствовать вкус неба, как у нас говорят в силах специальных операций, совершить прыжок, но и прикоснуться к чему-то новому, что как бы на гражданке для них недоступно. А как в вашем батальоне сегодня отмечают праздник? И вот дополнительный паёк для солдат-срочников предусмотрен? Ну, понятно, что в честь праздника, конечно, распорядок дня будет немного мягче, будет подъем чуть попозже, чтобы люди выспались, чтобы все были в хорошем настроении. Обязательно будет что-то особенное, наши повара, как обычно, придумают для наших ребят, что-то приготовят, более такое изысканное, не входящее там в ежедневный рацион. Конечно, приедут родители, девушки, бабушки, все будут друг друга поздравлять. Ну и, конечно, на площади состоится парад. Много военнослужащих будет, и в том числе и моего батальона, там задействовано. Ребята все готовились, поэтому всех ждем в гости. Мы только что узнали, что Витебск не только культурная столица, но и столица ВДВ. Гостем нашей студии в День ВДВ стал командир 317-го гвардейского мобильного батальона, настоящий подполковник Дмитрий Николаевич Мальцев. Спасибо. Вам спасибо. Спаборніцтвы, конкурсы и дзень нараджэння. Моладзь Беларусі, России и Латвии аб'яднаў міжнародны лагер «Беларусь». На стыку 3 дзяржаў ля кургана дружбы 4 дні и 3 ночи сотни молодых людей жили по уласнай конституции. У палатачнай краіне побывал и наш корреспондент. 24-й год запар дороги Беларуси, России и Латвии приводят моладзь до кургана дружбы. Удельники международного лагеря живут тут по своим основным законам. Подъем у 8 раницы, далее зарадка, спорт, конкурсы. Усяго у программе лагеря больше за 30 мероприемств. Наведать мясцовый музей боевой славы, ускласти вянок до монумента у традиция. Самое главное, что эта площадка сегодня сохраняется и становится такой хорошим молодежным форумом 3 стран, который разрушает фактически все границы. И мы сегодня общаемся, мы сегодня обмениваемся опытом. Не приехать сюда просто даже не то что совесть, не позволит какой-то ментальный дух, потому что уже вот четверть века практически турслет, на 10-й, по-моему, раз я уже здесь. И постоянно привлекаю с собой всех своих спортивных друзей. Сёлета до кургана дружбы приехали каля 400 человек. Палатку Курзановых тут ведае кожны, яна самая вялікая. Выходные у международном лагере шматдетная семья из Ярославля проводит у 9-й раз. Эмоции-то они всегда остаются очень положительные. Просто здесь такая атмосфера, она совсем другая. Все равно даже там же в палатке в Ярославле съездишь, все равно такого не будет. Там мы ездим тоже в определенный лагерь, но там другие эмоции, здесь другие эмоции. Сегодня у гостей из Ярославля свято. Степу Курзанова с днем народжения віншуе увесь лагерь. И хоть замест торта шашлык, такому 11-годдю позайздростить кожны. Все поздравляют. На свежем воздухе, хорошо отметить его можно. Есть друзья из других городов, они старше меня, но мы с ними дружим. Свое маленькое уласное свято тут у кожнага. Сябры мінчане у лагер Беларусь приезжают кожный год. Сёлета взяли с собой диджея. Много эмоций. Я рада видеть всех своих друзей, которых знаю уже очень много лет. И очень рада, что наша Минская область всегда дружная, яркая и замечательная команда. Закрыццё лагера традыцыйна ладзіцца ноччу. Хлопцы і дзяўчаты з Беларусі, России и Латвии збіраюцца ля яркага вогнішча дружбы, каб загадаць одно агульнае жаданне – вярнуцца сюды зноў. Артур Смоляков, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Навіны мяжа Беларусі, России и Латвии.
Ад адкрытага дыялогу да грамадскіх дэбатаў новыя праекты ў рэалізацыі моладзевай палітыкі абмеркавалі ў Віцебску. Лідары грамадскіх аб'яднанняў в обласці сабраліся, каб абмеркаваць дасягненні і праблемы, а таксама прэзентавалі такую форму работы з моладзю, як дэбаты. Необходимо, безусловно, обучать молодежь аргументированно высказывать свою точку зрения, безусловно, ее иметь по поводу любых событий, которые происходят либо на предприятии, либо в стране в целом. И подобные открытые дебаты состоятся во всех первичных организациях, на всех предприятиях, в районах, в областях. Таким образом, мы молодежь свою аккумулируем, да, с точки зрения, скажем так, конструктивных идей и предложений. И, безусловно, хочется услышать предложения от самой молодежи, что нужно, чтобы улучшить ситуацию социальную, экономическую в регионе. Идея дебатов была предложена Белорусским республиканским союзом молодежи, и эту идею поддержали на всех уровнях местной исполнительной власти, потому что форма оказалась весьма конструктивной, когда участники могут высказать свое мнение по различным вопросам. Пасля тэарэтычнай часткі ўдзельнікі семінара азнаёміліся з практыкай работы з моладзю на віцебскім філіяле рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Белтэлекам». Гэтую кампанію выбралі не выпадкова. Больш за 30% супрацоўнікаў філіяла – моладзь. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі выкарыстоўваюць новыя тэхналогіі. На вуліцах Віцебска працуе пераносная камера відэафіксацыі хуткасці. Лазерны апарат фіксуе парушэнне правілаў дарожнага руху ў рэжыме рэальнага часу. За адзін толькі тыдзень каля 1000 мясцовых аўтааматараў трапілі ў аб'ектыў камеры. У хуткім часе ўсе яны атрымаюць па пошце так званыя лісты шчасця, паведамленне аб неабходнасці заплаціць штраф за перавышэнне хуткасці. Сума вагаецца ад 90 000 до 1 мільёна рублёў. В городе Витебска, как и на автомобильных дорогах, есть определенные места, где водители не соблюдают скоростной режим. Это в том числе и места концентрации дорожно-транспортных происшествий. Дабы немножко ситуацию взять под контроль, для этого и нужны эти камеры переносные. Значит, они не скрытые, водители их видят издалека, потому что перед ними стоят предупреждающие дорожные знаки. Поэтому они не скрываются, они работают в реальном режиме. Данная камера работает с 21 числа текущего месяца. Значит, сегодня ее работа продолжается. С 21 по 27 число количество выявленных нарушений 934. Пераносная камера відэафіксацыі спецыяльна прыехала ў Віцебск з Мінска. На вуліцах горада на Дзвіной яна будзе працаваць да канца жніўня. Далей па эфектыўнасці гэтай работы супрацоўнікі абласной дзяржаўтаінспекцыі прымуць рашэнне аб прадаўжэнні тэрмінаў. Сонца стала на варту бяспекі руху на Віцебшчыне. Святлодыёдныя дарожныя знакі, якія працуюць ад сонечных батарэй, устанавілі ў Віцебскім раёне. Такое новаўвядзенне ўпершыню прымянілі на дарогах вобласці. Неабходнасць дадаткова абазначыць нерэгулюемыя пешаходныя пераходы Дзяржаўтаінспекцыя тлумачыць вялікай колькасцю аварый з удзелам пешаходаў. За першае паўгоддзе 2015-го на Віцебшчыне іх адбылося 22. Эканамічная эфектыўнасць выкарыстання сонечных батарэй у кліматычных умовах самага паўночнага рэгіёна Беларусі спрабавала падлічыць наша здымачная група. Святлодыёдныя дарожныя знакі устанавілі ў 3 кропках Віцебскага раёна. На аўтадарозе Віцебск-гарадок каля вёскі Хайсы, паблізу населенага пункта Бабінічы на трасе Віцебск-Сураж, мяжа Расіі, і ў пасёлку Октябрьскі на Старааршанскай. Гэтыя месцы вельмі аварыйныя, і не лішнім будзе зрабіць знакі пешаходных пераходаў больш заўважнымі для водителяў і днём, і ноччу. За это полугодие в Витебской области произошло 22 наезда на пешеходов, произошли эти аварии на пешеходных переходах, 2 человека погибло и 21 получил ранение. Данные комплексы, в первую очередь дорожные знаки, которые имеют яркую индикацию светодиодную, хорошо видны водителям, поэтому мы надеемся, что это в значительной степени повлияет на дорожную безопасность. Оказывается, и в самом паўночным рэгіёне Беларуси, где не так уже и много сонечных дзён, такие комплексы могут працаваць. Справа ў тым, што яны накопліваюць энергію не толькі ад прамых сонечных промняў, а і ўвесь светлавы дзень, нават калі неба зацягнута аблокамі. Батарея акумулюе энергію днем, і дарожны знак свеціцца ў цёмны час сутак. Працягласць работы до 12 гадзін. Каштуе такі комплекс нятанна, каля 20 мільёнаў рублёў. Аднак спецыялісты падлічылі яго эканамічную эфектыўнасць. Калі б святлодыёдны
дарожны знак працаваў ад пастаяннай крыніцы энергіі, то пры кругласутачным выкарыстанні за год ён спажываў па электраэнергіі на 8 мільёнаў рублёў. Сонечныя батарэі працуюць аўтаномна, яны надзейныя і не патрабуюць дадатковага абслугоўвання. Экономическая эффективность данного комплекса составляет 0,5 тонн условного топлива, что в пересчете составляет от 2 до 4 миллионов рублей в год, в зависимости от тарифов на электроэнергию и, соответственно, на тонну условного топлива. Значит, срок окупаемости комплекса от 3 до 5 лет. При сроке службы 10 лет. Энергію сонца на патрэбу чалавека ў Еўропе і суседняй Расіі выкарыстоўваюць не першы год. У нашай краіне святлодыёдныя дарожныя знакі, якія працуюць на сонечных батарэях, упершыню устанавілі 2 гады таму на трасе Могілёў-Мінск. Цяпер да такога прыроднага эксперыменту падключылася і Віцебская вобласць. А спецыялісты Віцебска-аўтадара выношваюць планы перавесці на работу ад сонечных батарэй вулічнае асвятленне. Ольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, навіны, Віцебск. Футбольны клуб «Віцебск» рыхтуецца да сур'ёзнай гульні з адным з лідараў чэмпіянату Беларусі «Белшынай». Віцебскія хакеісты выйдуць на першы матч у рамках Кубка Руслана Салея з мінскім юнацтвам, а іх наваполацкія калегі прымяраюць новую форму. Пра падрыхтоўку да гульняў і пра поспехі віцебскіх спартсменаў раскажа мой калега Александр Камович. Ён ужо асвоіўся ў ролі спартыўнага аглядальніка. Прывітанне, Александр. Вітаю цябе, Ольга, і спачатку некалькі слоў аб самых галоўных спартыўных падзеях адыходзячага тыдня. У Новолукомлі прайшоў фінальны этап адкрытага чэмпіяната Беларусі па аўтакросе. Хакейны клуб «Віцебск» гуляў першы матч у сезоне, а віцебскія футбалісты сустрэліся з пінскай хваляй. Адзначыліся нашы спартсмены і на чэмпіянаце свету сярод юніёраў па акадэмічным веславанні. Уражэнец Віцебшчыны Філіп Пабукоў прывёз залаты медаль з Балгарыі. У наступную суботу на віцебскім ЦСКА наши землякі згуляюць з адной з лепшых каманд чэмпіянату бабруйскай Белшынай. Белаблакітныя сёння займаюць апошнюю пазіцыю турнірнай табліцы, і такую сітуацыю патрэбна тэрмінова вырашаць. Бліжэйшы клуб, які займае месца на адну прыступку табліцы, вышэй футбольны клуб са Слуцка. Дарэчы, з яго ў стан Віцебска перайшоў абаронца Віталь Марахоўскі. Папаўненне ў стане хакейнага клуба з Віцебска адразу 3 расійскія хакеісты ўзмацнілі мядзведзяў. Хакейны клуб Віцебск падпісаў кантракты з нападаючымі Александром Кірылавым і Дмітрыем Ліхачовым і абаронцам Станіславам Пятровым. З'явіўся ў клубе і новы беларускі ігрок Уладзімір Джых. А ў рамках падрыхтоўкі да Кубка Салея віцебскія хакеісты сустрэліся ў таварыскім матчы з Магілёвам. 7 жніўня нашы землякі згуляюць з мінскім юнацтвам. Новополоцкі «Хімік СКА» прыме Нёман. Дарэчы, ігракі хакейнага клуба «Хімік» у сезоне 2015-2016 выйдуць на лёд у майках новага ўзору. Як сцвярджае адміністратар каманды «Хімік СКА» Александр Каськовіч, ранейшай застанецца колеравая гама. Хатні варыянт будзе жоўта-чорным, выязны белыя майкі з жоўта-чорнымі элементамі. Іншым стане тып ліній. Эмблему клуба заменіць надпіс «Хімік СКА». З'явіцца герб горада Новополоцка. А з 7 па 9 жніўня ў Лосведа пройдзе адкрыты водна-спартыўны злёт арганізацый і прадпрыемстваў Віцебска і Віцебскага раёна. Больш за 10 каманд пазмагаюцца ў спартыўна-забаўляльных спаборніцтвах на сушы і вадзе. Таксама на будучых выхадных пройдуць традыцыйныя гульні аматарскай лігі футболу горада. Далучайцеся да спартыўнага руху і сачыце за спартыўнымі навінамі ў нашых выпусках. На гэтым у мяне ўсё, Ольга. Дзякуй, Александр, а мы працягваем. Віцебскія гісторыкі праплылі па Двіне маршрутам гісторыка Алексея Сапунова. У 1893 годзе краязнаўца выдаў кнігу «Рака Заходняя Двіна» з яе падрабязным апісаннем. А праз 100 гадоў па гэтым маршруце праплылі сучасныя краязнаўцы. Як змянілася водная артэрыя, даведалася Анастасія Навумова. Ідэя праплысці па Двіне маршрутам Сапунова у Дзяніса Юрчака і Анатоля Дулава зарадзілася 2 гады таму. Тады ў абласной бібліятэцы праходзіла канферэнцыя, прысвечаная юбілею выдання кнігі Алексея Сапунова «Рака Заходняя Двіна». На наступны год, вывучыўшы літаратуру, старадаўнія сучасныя карты, адправіліся ў экспедыцыю. Мы вырашылі прайсці адрэзак спачатку ад расійскай мяжы да Віцебска і суаднесці тыя аб'екты, які былі адзначаны Сапуновым, з тым, што ёсць на сённяшні дзень. Некаторыя з гэтых аб'ектаў цудоўна бачныя сёння. Скажам, ёсць выдатны востраў каля вёскі Астраўскія. Гэты востраў, ён даволі значны па сваёй плошчы. Ён парослы
дрэвамі. І нават калі вода уздымецца ў дзвіне, відавочна, ўсё роўна, ён даволі высокі, ён будзе добра бачны і застанецца для нашчадкаў. Яшчэ одно унікальнае месца на дзвіне знаходзіцца недалёка ад Віцебска. Гэта рубаўскія парогі. Яны таксама былі падрабязна апісаны ў кнізе Сапунова. Тут, згодна з Сапуновым, размешчаны такія парогі, як Закладзень, Вахолка і, уласна кажучы, сама Руба. Месца унікальнае тым, што, па-першае, тут на паверхню выходзяць пласты даламіту. Дзвіна вельмі абмялела. У выніку гэтыя пласты даламіту проста выступаюць на паверхню. Часам можна нават убачыць своеасаблівыя каскады скал. Марсіянская рака, так дзякуючы інтэрнэту, Дзвіна атрымала яшчэ одну назву. Такое параўнанне даследчыкі далі абводнаму каналу каля будучай Віцебскай ГЭС. Справа ў тым, што калі там рылі абводны канал, яны ўскрылі вялікія пласты гліны. Рака на працягу некалькіх год, колькі гэта абводны канал існуе падчас будаўніцтва, утварыла там вельмі замыславаты пейзаж самого берага, у першую чаргу дна ракі. Месцамі гліна вымыта шматлікімі пратокамі, а часцей за ўсё гэта своеасаблівыя такія вялізныя валуны, якія ўтварыліся дзякуючы працы вады, сонцу. Тая праца, якую зрабілі даследчыкі, камусьці можа паказацца не вельмі значнай. Але сваім асабістым прыкладам гісторыкі паказалі, наколькі важна не толькі любіць, але і ведаць свае родныя мясціны. Праект Дзвіна Сапунова даследчыкі будуць працягваць і далей. Гэтым летам свае назіранні ракі яны плануюць правесці ад Бешанковіча да Полацка. Анастасія Навумова, Ян Пчэльнікаў і Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Сёлета міжнародныя шагалаўскія чытанні адбыліся ў 25-й раз. У навуковай канферэнцыі, якая традыцыйна праходзіла ў арт-цэнтры Марка Шагала, прынялі ўдзел 14 даследчыкаў з Беларусі, Расіі, Латвіі, Японіі і ЗША. Даклады былі прысвечаны розным аспектам жыцця і творчасці славутага мастака. Закраналіся пытанні даследавання эпісталярнай спадчыны Шагала, адкрыцця ў Віцебску школы мастацтваў. Ішла гаворка пра апошнія гады жыцця мастака ў Расіі і перыяд яго знаходжання ў Злучаных Штатах Амерыкі. На чытаннях быў паказаны відэафільм пра адкрыццё мемарыяльнай дошкі Марку Шагалу ў Санкт-Петербургу ў сакавіку мінулага года. Самое ожидаемое и вот то, чего мы ожидали, сотрудники музея, это доклад Николая Катрилева из Российской академии наук. Вот. Он будет посвящен эпистолярному наследию Марка Шагала. Доклад этот уже известен в России, вот, а у нас в Беларуси он будет представляться впервые. Вот. Затем представитель Японии, Томока Фудзита. Она уже не первый раз в Витебске у нас. Вот. Но Витебск ей запомнился, полюбился, поэтому она очень живо откликнулась на предложение участвовать в шагаловских чтениях в этом году. Мой доклад скорее не результат работы, а заявка на большую работу. До сих пор не собраны письма Марка Шагала, ни на каком языке он писал, и по-русски, на идише, и по-французски. В задачу мою и Иветы Монашеровой, мы работаем вдвоем, входит именно собрать все русскоязычные письма. От самых ранних, а дошедшие до нас письма именно русские, 1906 года, и до самых поздних. Это не так мало, по нашим прогнозам, больше сотни писем. Міжнародныя шагалаўскія чытанні праводзяцца ў Віцебску штогод, пачынаючы з 1991 года. За гэты час у навуковай канферэнцыі прынялі ўдзел даследчыкі больш чым з 10 краін свету. Каля 70 дакладаў апублікаваныя ў 3 выпусках шагалаўскага зборніка і бюлетэні музея Марка Шагала. Наступныя 26-е шагалаўскія чытанні цяпер адбудуцца ў Віцебску праз 2 гады. У Віцебску з'явіўся партрэт Марка Шагала. Сусветна знакаміты мастак цяпер пазірае на віцяблян са сцяны ў дворку на вуліцы Суворова. Тым часам графіці Яўгена Лявонова ў вобразе дацэнта з фільма «Джентльмены ўдачы» ў нашым горадзе больш няма. Яго зафарбавалі. Чаму гэта здарылася і як аўтары сочаць за лёсам сваіх работ, спрабавала высветліць наша здымачная група.
Першае графіці на сцяне трансфарматарнай падстанцыі ў Віцебску з'явілася ў кастрычніку 2013-го. Амерыканскі рэпер Снуп Дог пасяліўся ў двары на праспекце Чарняхоўскага. Тады праз стрыт-арт-каманду пад назвай «Худграф» не пісаў бадаль што самы лянівы. Далей былі партрэты Стіва Джобса, Мерлін Монро, Юрыя Гагарына, Александра Пушкіна і іншых. Усяго больш дзесятка. Дарэчы, кожны такі малюнак вулічныя мастакі суправаджалі цытатай знакамітага персанажа. Шматкроп'е паставілі толькі побач з выявай Яўгена Лявонова у вобразе дацэнта з фільма «Джентльмены ўдачы». Партрэт з'явіўся на вуліцы Смаленскай ў канцы мая. Неадназначныя адносіны віцяблян ён выклікаў адразу ж яшчэ ў працэсе работы, а калі праз пару тыдняў графіці аблілі фарбай, у інтэрнэце пачаліся сапраўдныя вербальныя баталіі. Хлопцы сапраўды таленавітыя, іншая справа, што сюжэт трэба больш абдумана выбіраць. Дзеці ўвогуле баяцца гэтага малюнка, хутчэй бы яго замазалі, лепш бы яскравае што-небудзь намалявалі. Мастацтва не можа быць правільным або неправільным, яно такое, якім яго бачыць мастак, не згодны з карцінай, намалюй сваё. Аўтары тым не менш аднавілі партрэт Лявонова, аднак праціўнікі малюнка сапсавалі графіці зноў. Пасля некалькіх такіх заходаў супрацоўнікі віцебскіх электрычных сетак, на балансе якіх знаходзіцца трансфарматарная будка, вырашылі і ўвогуле зафарбаваць выяву дацэнта. Так сцяна выглядае зараз. Это одна из центральных дорог, скажем, улиц Витебска. Было принято решение привести в соответствие наше имущество, наше здание. До сих пор мы такие разрешения не давали, никто не обращался. Но, как и в любом деле, за это нужно взяться и сделать. Пройти один раз необходимые инстанции, скажем так, получить согласование. И в дальнейшем, я думаю, это уже будет проторенная дорога и проблем вызывать не может. Удзельнікі стрыт-арт-каманды «Худграф» атрыманнем афіцыйных дазволаў на свае графіці ніколі не заклапочваліся. Яны не называюць сваіх імёнаў і старанна адварочваюцца ад камеры, але ад размовы не адмаўляюцца. Зразумела, вулічным мастакам крыўдна за сваю работу. Яны хацелі ўпрыгожыць горад, аднак лепш чыстая сцяна, чым партрэт, заліты чырвонай фарбай. Возможно, кто-то отнесся к персонажу вымышленному, да, как именно представителю уголовного мира или еще что-нибудь, а не как к комичному персонажу, там, к комедийному актеру. Кому-то, видимо, это не понравилось, там, наколки и так далее его. Сильного сожаления нет, конечно, потому что все прекрасно понимают, что это стрит-арт. Он никогда вечно не живет. Как бы он прожил не так и мало. То есть у нас не такой большой город, и как бы люди успели посмотреть. Зараз вулічныя мастакі працуюць у Санкт-Петербургу ў планах графіці на маскоўскіх вуліцах. Там стаўленне да такога віду мастацтва больш лаяльнае. Дарэчы, на днях графіцісты падарылі новую работу і роднаму Віцебску. У дворыку на вуліцы Суворова з'явіўся партрэт Марка Шагала. Спадзяемся, лёс яго будзе больш доўгім, чым у шматпакутнай выявы дацэнта. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, Леонід Табола, навіны, Віцебск. Жанчына пераўтвараецца ў Мадонну. Імгненне гэтага вялікага таінства захаваў у сваіх работах вядомы фотамастак Сергей Воронін. У абласным мастацкім музеі адбылася прэзентацыя яго фотапраекта «100 Мадон». На ўрачыстым адкрыцці пабывала Святлана Макаева. Вернісаж пачаўся з паказу калекцыі выпускніцы Віцебскага тэхналагічнага універсітэта Ганны Краснер. Музейная лесвіца пераўтварылася ў подыум для паказу моднага адзення і вясельных нарадаў. І гэта надало асаблівы настрой праекту «100 Мадон». Такі паварот уразіў нават аўтар выставы Сергея Вороніна. Собрать людей вокруг этого, людей, которых эта тема близка. Поэтому, не знаю, мне кажется, что вот вы сработали, тот, кто вот здесь в Витебске живет, больше, чем на 100%. А я вот просто подключился, мое звено не самое большое, вот в этой большой цепи, которая вот соединила нас всех вместе. Знаёмства з творчасцю вядомага фотамайстра сапраўдны падарунак гораду. Праект прысвечаны галоўнаму прызначэнню жанчыны мацярынству. Фотамайстар захаваў імгненне, калі звычайная жанчына пераўтвараецца ў Мадонну маці. Адны яшчэ толькі рыхтуюцца да гэтага таінства, а другія ўжо трымаюць на руках народжанае жыццё. Мадонны розныя, але іх аб'ядноўвае галоўнае – любоў да дзіцяці.
Это тема вечная. Мать и ребенок – это вечная тема. Но посмотреть еще раз вот на эту тему как-то вот другими глазами другого человека тоже интересно. Сергей Воронин гаворыць, што ствараць сваіх мадон ён стаў пасля нараджэння свайго першанца. Сёння ў яго 3 дзяцей, а музы натхняльніцай служыць яго жонка Вольга, з якой яны побач больш за 30 год. Авторский проект, то есть он мой. Я его снимаю, никто мне не платит, никому я не плачу. Здесь нет на работах нет ни одной модели. Все настоящие мамы. Шматдзетнай сям'і Зотавічаў з Адэсы як нікому зразумела ідэя стварэння праекта таленавітым фотамастаком. Эта выставка в первую очередь олицетворяет принципы семейственности. Те принципы, которые, к сожалению, в последнее время немножечко утрачены и которые не мешало бы возродить. Сергей Воронин – пераможца шматлікіх міжнародных фотаконкурсаў. Жыхары і госці Віцебска змогуць таксама атрымаць асалоду ад убачаных мадон расійскага фотамастака да 18 жніўня у абласным мастацкім музеі. Святлана Макаева, Кірыл Казберг, навіны Віцебск. Простыя рэчы Рыгора Сітніцы. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава старшыні Беларускага саюза мастакоў, прэзідэнта Міжнароднай канфедэрацыі саюза мастакоў Рыгора Сітніцы. Для яго творчасці характэрная пільная ўвага да беларускіх нацыянальных каштоўнасцяў, гісторыі, этнаграфіі, фальклору. Асаблівасцю стылю з'яўляецца амаль фатаграфічная дакладнасць малюнка. Сітніца робіць іх звычайнымі каляровымі алоўкамі на паперы. На адных выпісвае структуру дрэва, няроўныя клубні бульбы ці цыбулі, на другіх адлюстроўвае элементы помнікаў архітэктуры, фрагменты сярэднявечных даспехаў. Падчас вернісажу Рыгор Сітніца правёў яшчэ і паэтычную імпрэзу. Многім ён вядомы не толькі сваімі графічнымі творамі, але яшчэ літаратурнымі і публіцыстычнымі. Я спрабую з простых рэчаў, простымі сродкамі зрабіць непростую, вельмі стыльную, пожадана, а нават рафінаваную рэч, которая была б сучаснай. Вось, і, ну, скажем, нездарма я спалучаю у основе композиции конструктивизм, а у выкананні формы это гіперреалізм, это две плыні, якія ніколі, здаецца, да мяне не сумяшчаліся, прынамсі, мне так кажуць тыя, хто даследуе, а я цешуся, што да, атрымалась. Робіцца самымі простымі матэрыяламі, звычайнымі алоўкамі са звычайнай крамы на звычайнай паперы. Але ў іх столькі сэрца, столькі працы, столькі Беларусі. І ён сам настолькі беларускі мастак, што на яго нельга не любіць, яго працы нельга не заўважыць. Дар музею паднёс аршанскі мастак Мікалай Таранда. Паўсотні яго работ папоўнілі фонд Віцебскага мастацкага музея. А больш за 30 з іх прадстаўлены на яго персанальнай выставе, якая так і называецца «Дар музею». У экспазіцыі пераважае графіка 70-х-80-х гадоў. Тады за 2 месяцы, вывучыўшы складаную тэхніку афорты, ён тварыў цэлыя серыі работ. Адна з самых дарагіх сэрцу сёстры, прысвечаная сваім родным. Наогул Мікалай Таранда па сваім складзе мастак-жывапісец. Прырода, вёска і навакольны свет – пастаянная крыніца яго натхнення. Таму ў планах да свайго 70-годдзя зрабіць вялікую жывапісную выставу і падарыць яшчэ не одну работу мастацкаму музею. Это подарок музею, нашему Витебскому, потому что, в общем-то, мы уходим, а работа остается. Пройдет годы, века, а творчество остается. Мне хотелось показать наш быт, нашу сельскую местность, и людей, которые живут и работают. Наш музей получает очередной дар, бесценный дар музею. Но вообще это стало в Витебске очень хорошей традицией, потому что художники стали дарить художественному музею целые коллекции своих работ. Более половины коллекции нашего музея – это особенно вот графические работы современных витебских художников. Это является даром музея. Часцей дарыце прыемныя імкненні адзін аднаму. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».